Сёння чытаем з вамі 45-й сонет Уільяма Шекспіра спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускую перакладзе Владзіміра Дубоўкі. The other two, slight air and purging fire, are both with thee wherever I abide. The first my thought, the other my desire, this present absent with swift motion slide. For when these quicker elements are gone in tender embassy of love to thee, my life, being made of four, with two alone, sinks down to death, oppressed with melancholy. Until life's composition be recurred by those swift messengers returned from thee, who even but now come back again assured of thy fair health, recounting it to me. These told, I joy, but then no longer glad. I send them back again and straight grow sad. Пераклад Владзіміра Дубоўкі. Агонь з паветрам розныя стыхіі. У першай палкасць, думка ў другой. Яны лятуць нястрымныя такія у непарушнай еднасці сваёй. Калі яны, як пасланцы кахання, к табе кіруюць вольны свой палёт, зямлі і вады наступіць панаванне, а ў ім так многа смутку і турбот. Сумую я аж да тае часіны, пакуль пасольства прыляцяць назад і скажа мне, што любы мой адзіны жывы, здаровы, прывітаннем рад. Якое шчасце, але без адкладу зноў мкнуць яны табе маю спагаду.